Радыё Радекс, падкасты Міколы Дзядка. Размовы з людзьмі, якія змяняюць Беларусь. Смелая палітычная аналітыка, вызваленчая адукацыя і радыкальныя высновы. Радыё Радекс. Твой пропуск у тэрыторыю свабоды. Паслухай сам, парай сябрам. Вітаю вас, сябры! З вами ізноў пасля доўгага перерыву падкасты Радыё Радекс. Адукацыйная праграма для тых, хто хоча мяняць нашу Беларусь да лепшага. Сёння гаворка пойдзе пра тэрмін «дэмакратыя». Мусіць, няма чалавека, які б не ведаў, што гэтае слова паходзіць ад грэцкіх «дэмос» і «кратос», якія азначаюць «народ» і «улада», то бок па-беларуску «нарадаўладдзе». Чаму вызначэнне грэцкае? Рэч у тым, што 2500 год таму на тэрыторыі сучаснай Грэцыі і ўсходнім узбярэжжы Міжземнага мора пачала росквіт унікальная цывілізацыя старажытных грэкаў. Гэта была самая прагрэсіўная ў палітыка-сацыяльным і навуковым сэнсе цывілізацыя з усіх існаваўшых на той момант на планеце. І хаця дэмакратычныя формы кіравання вядомыя чалавецтву яшчэ з нашмат больш далёкіх часоў, старажытныя грэкі былі першымі, хто давёў дэмакратычную сістэму да такога высокага ўзроўню. І першымі, у каго яна пратрымалася такі доўгі час, некалькі стагоддзяў, ажна да заваявання рымлянамі ў 146 годзе да нашай эры. Ужо тады, 2500 гадоў таму, у Грэцыі існавалі ўсе інстытуцыі і радзімыя знакі дэмакратыі: выбары, мітынгі, палітычныя памфлеты, праплачаныя спікеры, пратэсныя графіці, публічныя дэбаты і многае іншае. Пераацаніць унёсак старажытна-грэцкай цывілізацыі ў нашу сённяшнюю культуру немажліва. Ён паўсюль. І таму не дзіва, што велізарная колькасць палітычных тэрмінаў маюць грэцкае паходжанне. Аднак сёння цяжка знайсці ў палітычным лексіконе слова, якое было больш зацягана. Што ў СМІ, што ў палітычных падручніках, чаго мы толькі не пабачым. Дэмакратыяй называюць і палітычны рэжым, і ідэалогію. Дэмакратамі завуць сябе і камуністы, і нацысты. Прамая дэмакратыя, хрысціянская дэмакратыя, суверэнная дэмакратыя і нават афіцыйная назва Паўночнай Карэі, краіны, дзе караюць смерцю за прагляд іншаземных фільмаў, нагадаю, Карэйская народна-дэмакратычная рэспубліка. Таму, каб разабрацца, пойдзем ад каранёў. Найперш, чаму патрэбная ўлада народа? Чаму народ увогуле мусіць кіраваць? Чаму не цар, не кароль, не фюрэр? Чаму народ? Сёння для еўрапейскай свядомасці гэтае пытанне можа падацца дзікім. Ну, сапраўды, у сэнсе чаму? Для нас маральна-этычнае абгрунтаванне зразумелае. Я маю права абіраць свайго кіраўніка проста таму, што я аўтаномная асоба, і ніхто не мае права кіраваць мной без маёй згоды. Чалавек ці людзі на вяршыні дзяржаўнай піраміды проста абавязаныя выкарыстоўваць сваю ўладу дзеля агульнага дабрабыту, агульнага інтарэсу. Інакш яны не маюць ніякага права знаходзіцца ва ўладзе. Мы даверылі вам кіраванне сабою, далі вам мандат на прымяненне ўладных паўнамоцтваў, ажна да прымусу, а вы ўзамен робіце ўсё для таго, каб паляпшаць з дапамогай гэтых паўнамоцтваў нашае жыццё. Аднак вось што важна. Усе гэтыя канцэпцыі, якія нам падаюцца труізмам, насамрэч з'явіліся па гістарычных мерках не так даўно. Усё тое, што я пералічыў, і аўтаномія асобы, і панятак агульнага дабрабыту, і сацыяльны кантракт, гэта ўсё паняткі з сярэдзіны другой паловы 18 стагоддзя. Гэтыя філасофскія тэзы дзеці перыяду асветніцтва. І да перыяду асветніцтва яны ў грамадскай думцы амаль што не існавалі. На працягу больш чым 1500 тысячагоддзяў, то бок пасля распаду апошніх дэмакратычных інстытутаў антычнага свету, усё тое, што я вам пералічыў, амаль нікому не прыходзіла ў галаву. А калі і прыходзіла, гэтыя думкі заставаліся на перыферыі грамадска-палітычнага жыцця. Гэта, канешне, не значыць, што людзі зусім не практыкавалі дэмакратычныя формы кіравання. Практыкавалі. Узгадаць хаця б самакіраванне гарадоў сярэднявечча, але сама філасофія дэмакратыі як ідэі аб тым, што сваю легітымнасць кіраўнік мусіць чэрпаць у добраахвотнай згодзе кіраваных, была ў сярэднявечнай Еўропе ў глыбокім заняпадзе. У сэнсе скінуць караля. Сярэднявечнаму селяніну ці купцу такая думка нават не прыходзіла ў галаву. Улада караля ад Бога. Гэта ўсім было вядома. Скінуць караля значыцца пайсці супраць Бога.
паставіць сябе па-за царквою, а значыцца і па-за грамадствам. Крытыкаваць манарха было смяротна небяспечна. І не было ніякага ўяўлення аб тым, што ён сваім падданым нешта там абавязаны. Усё змянілася са з'яўленнем у феадальным грамадстве парасткаў капіталізма. Гэты працэс пачаўся напрыканцы 16 стагоддзя. А ўжо ў 17 стагоддзі адначасова з цэлым шэрагам іншых працэсаў, навуковай рэвалюцыяй, распаўсюдам і патанненнем кнігадрукарства, умацаваннем пратэстантызма, геаграфічнымі адкрыццямі і каланізацыяй новага свету, у заходняй Еўропе сталі адзін за адным з'яўляцца філосафы, якія сталі абгрунтоўваць права грамадзян абіраць сваю ўладу. Дэні Дідро, Жан-Жак Руссо, Фрэнсіс Бэкан і, канешне, Вальтэр. Самыя вядомыя з іх. Дарэчы, Вальтэра каталіцкая царква афіцыйна аб'явіла антыхрыстам. Гэта, каб вы разумелі ступень тагачаснай напругі у ідэйнай барацьбе старога і новага. Ключавым паняткам палітычнай філасофіі асветніцтва з'яўляецца прымат розуму. Любая ўлада мусіць быць разумнай, адштурхоўвацца ад аб'ектыўных патрэбаў людзей і усеагульнага дабрабыту. Свой палітычны выраз усе гэтыя ідэі знайшлі падчас Вялікай французскай рэвалюцыі 1789-94 гадоў. Яе яшчэ называюць французскай буржуазнай рэвалюцыяй. Францыя стала першай краінай, дзе быў зламаны хрыбет феадальна-манархічнаму ладу, дзе царква і арыстакратыя былі пераможаныя і адхіленыя ад кіравання дзяржавай. Зрабіў гэта нованароджаны клас – буржуазія, узяўшы ў часовыя саюзнікі гарадскі пралетарыят, які тады таксама ледзь яшчэ нарадзіўся, і частку сялянства. Буржуазія – гэта людзі, якія, валодаючы капіталам, жылі з таго, што стваралі сваімі рукамі. Прытым у гэтым новым класе буржуазіі выразна выдзяляліся два слоі. Першы – гэта дробная буржуазія, альбо рамеснікі. Гэта людзі, якія жылі пераважна з уласнай працы і з уласнага, вядома, невялічкага капітала, які пускалі так ці інакш у зварот, але галоўнай крыніцай іхняга выжывання і здабычай уласнага хлеба была менавіта праца іхніх уласных рук. Вядома, што дробная буржуазія заўсёды займала больш радыкальныя пазіцыі што да дэмакратыі і абмежавання улады вярхоў. І буйная буржуазія, якая акрамя уласных рук имела ў сваім распараджэнні яшчэ сродкі вытворчасці, заводы, мануфактуры, станкі, вялізны банкаўскі капітал нярэдка і наёмных працоўных. Буйная буржуазія, вядома, займала менш радыкальныя, больш памяркоўныя пазіцыі і была падчас рэвалюцыі схільная да кампрамісаў з арыстакратыяй і духавенствам, бо гэтыя людзі былі не зацікаўленыя ў тым, каб слаі насельніцтва, якія нічога не маюць, усталёўвалі занадта дэмакратычны лад. Яны былі схільныя больш да кампрамісаў. У выніку цэлага шэрагу сацыяльна-эканамічных працэсаў, сярод якіх галоўныя каланіяльныя заваявання, рост адукаванасці і накапленне першаснага капіталу, буржуазіі стала настолькі шмат, і яна настолькі разбагацела, што пачала афармляцца ў выразную палітычную сілу. І тут і адбылося спалучэнне філасофскіх канцэпцый асветніцтва з рэальнымі эканамічнымі інтарэсамі вялікай колькасці насельніцтва. То бок супала два гістарычных фактара. Запыт нованароджанага класа на кіраванне краінай і філасофска-палітычнае абгрунтаванне гэтага запыту. У буржуазіі быў капітал, але не было ўлады. Кіраванне дзяржавай каралём і ягоным разбэшчаным дваром па божаму дазваленню выглядала з іхняга боку з крайняй несправядлівасцю, бо будь-якія пасады ў дзяржаве, у феадальнай дзяржаве тагачаснай Еўропы, маглі займаць толькі ўладальнікі дваранскіх тытулаў. А буржуазія, вядома, паходзіла з незнатных слаёў насельніцтва. Французская рэвалюцыя упершыню з старажытна-грэцкіх часоў аб'явіла роўнасць усіх перад законам, ліквідацыю усялякіх прывілеяў і, галоўнае, аб'явіла, што з дадзенага моманту Францыя – гэта res publica, справа агульная у перакладзе з лаціны, справа ўсіх, а не натоўп падданых,
кіраваных паўбогам у чалавечым абліччы. Самое сабой, пасля французскай рэвалюцыі паследаваў рэакцыйны адкат. Адбылася частковая рэстаўрацыя манархіі. Рэвалюцыя захлынулася канчаткова, калі да ўлады ў 1799 годзе прыйшоў Напалеон. Аднак усё роўна усе каралеўскія двары ўсёй Еўропы перапужаліся да такой ступені, што з імі стане тое самае, што з Людовікам XVI, а яго разам з жонкай казнілі на гільяціне, што заняліся імклівай чысткай іншадумства ў сваіх краінах. І для таго, каб рэспубліканскі ці канстытуцыйна-манархічны лад запанаваў па ўсёй Еўропе, спатрэбілася яшчэ прыблізна 100 год. Але галоўнае, у палітычнай думцы і гісторыі Еўропы з французскай рэвалюцыяй адбыўся тэктанічны зрух. Адкаціць назад ужо нельга было. І зноў жа, шлях дэмакратыі па Еўропе не быў простым. У час між двумя сусветнымі войнамі адбыўся раптоўны ўздым новай палітычнай з'явы – таталітарызма. Прытым як карычневага, у выпадку з фашысцкімі рэжымамі Германіі, Італіі, Румыніі, гэтакі чырвонага у СССР. Нярэдка з дапамогай дэмакратычных інстытутаў да ўлады прыходзілі партыі, якія адмаўлялі дэмакратыю і пачыналі ўсталёўваць адзінадумства і сацыяльны кантроль, які і не сніўся феадалам. Усе гэтыя рэжымы цягам наступных 70 год знайшлі сваю смерць пад цяжарам тых войнаў, якія яны няспынна вялі. Такім чынам, аглядаючыся назад, мы бачым, што дэмакратыя – гэта ў нейкім сэнсе крохкая канструкцыя. Пра гэта вельмі шмат гавораць і зараз, калі да ўлады ў Еўропе ірвуцца папулісцкія партыі, што адмаўляюць асновы дэмакратыі – кансенсус, плюралізм і уладу розума, аб якой пісаў яшчэ Вальтэр. Як і старажытнагрэцкія дэмагогі, яны апелююць не да розуму, а да пачуццяў. Праз тэрабайты маніпулятыўных відэа і твітаў распальваюць нянавісць па расавым прызнаку, недавер да дэмакратычна абраных кіраўнікоў, падазронасць да лідараў, апелююць да канспіралагічных тэорый альбо да абражанай годнасці і граюць на натуральнай эмпатыі людзей. У чым жа асноўная слабасць дэмакратыі? Там, дзе ёйная сіла. У даверы чалавека да чалавека. Дэмакратычны лад не можна усталяваць дэкрэтам. Любая канстытуцыя, якімі б пафаснымі словамі яна не абвяшчала дэмакратычны лад, любая паперка, любы закон выконваецца людзьмі. І таму ўсе дэмакратычныя інстытуты, выбары, правы і свабоды, незалежны суд будуць працаваць тады і толькі тады, калі людзі, якія ажыццяўляюць гэтую працу, вераць у іх і выконваюць іх. Дэмакратыя будуецца на даверы. Калі мы абіраем парламентара, каб прадстаўляў нашыя інтарэсы, мы апрыёры верым, што ягоная перадвыбарная праграма праўда, і ён сапраўды будзе рабіць тое, аб чым кажа, а не прымаць за хабар тыя законы, якія выгадныя людзям з грашыма. Калі ў законе напісана «суд мусіць быць справядлівым і бесстароннім», значыцца суддзя мусіць, выносячы рашэнне, кіравацца толькі законам і ўласным сумленнем, а не ўласнымі палітычнымі перавагамі ці меркаваннем прэзідэнта. Дык вось, уся дэмакратыя, усе правы і свабоды і сама сістэма «мы цябе абіраем, а ты працуеш дзеля нашых інтарэсаў» працуе толькі пакуль усе і абраныя, і выбаршчыкі давяраюць адзін аднаму і выконваюць правілы. Дэмакратыя – гэта ўлада правілаў. Як толькі хтосьці перастае выконваць правілы, дэпутат бярэ хабар, суддзя прымае рашэнне па званку з гарвыканкама, сістэма пачынае разбурацца. Кожны глядзіць адзін на аднаго і думае, а чым я горшы? А чаму б і мне не ўзбагаціцца з таго працоўнага месца, на якім я знаходжуся? А чаму б і мне не прасунуцца па кар'ернай лесвіцы, пасадзіўшы невінаватага ў турму? Дарэчы, гэта працуе ў абодва бакі. У слабых дэмакратыях практыкуецца подкуп выбаршчыкаў, платны ўдзел у палітычных мітынгах. Усё гэта ідзе на разбурэнне даверу, на эрозію дэмакратычнага сацыяльнага кантракту. То бок, уявіце сабе, калі вы ідзеце па вуліцы і бачыце 500 чалавек на мітынгу са сцягамі, і калі першая думка ў вас не тое, што «Ого, вось за гэтую палітычную ідэю ці за гэтага палітычнага лідара выйшла столькі чалавек», а першая думка «Ага, напэўна, ім раздалі грошы, каб яны пастаялі, патрымалі сцягі». Гэта ўжо гаворыць аб тым, што сістэма падвергнутая эрозіі.
Як картачны стол, за якім сядзяць адны махляры, і ўсе адзін аднаго падманваюць, робячы выгляд выканання правілаў. Дэмакратыя працуе з двух складнікаў: добрыя намеры кіраўнікоў плюс давер кіраваных. Знікае хаця б адзін з гэтых двух складнікаў, дэмакратыя пачынае крышыцца, як кепска замяшаны цэмент. Такім чынам, падлічым плюсы дэмакратыі. Першы – мажлівасць мець сваё прадстаўніцтва ва ўладзе. Гэта значыць, што ўвесь сацыяльна-прававы каркас грамадства можа быць падстроены пад тыя сацыяльныя групы, у якіх ты знаходзішся, і нават пад цябе асабіста. Ты ўплываеш на правілы, па якіх жывеш. Гэта зручна і выгадна. Другі – абароненасць тваіх правоў. Дэмакратыя – гэта вяршынства права. Ніхто не можа цябе пакрыўдзіць, будзь ён хоць алігарх, хоць арыстакрат у 10-м пакаленні. Усе роўныя па законе, а значыцца, права моцнага адмяняецца. Абсалютная большасць людзей не належыць да алігархаў і арыстакратаў, і таму для іх гэта аграмадны плюс. Трэці – свабода. Усё, што не забаронена, дазволена. Не парушай закон, галоўнае, а так жыві як хочаш. Ніхто не мае права цябе папікнуць ці прымусіць. У абранні жыццёвых заняткаў і ладу жыцця цябе абмяжоўвае, акрамя закону, толькі ўласная фантазія. Ну і грошы, вядома. Чацвёрты плюс – стабільнасць. Гэта можа падацца невідавочным, але на фоне аўтакратычных рэжымаў дэмакратыі больш стабільныя. Чаму? Таму што яны ўзгадняюць інтарэсы розных слаёў грамадства і маюць законныя каналы для выпуску незадаволенасці. Калі ты лічыш, што твая сацыяльная група, этнічная група прыгнечана, ты не хапаеш камень і не бежыш з ім на плошчу, і не ідзеш ва ўзброенае падполле, а галасуеш за партыю, якая прадстаўляе ваш інтарэс. Дэмакратычныя ўрады эфектыўна абмяжоўваюць усяўладдзе звышбагатых, калі хочуць, вядома. Паказваюць некепскія поспехі ў згладжванні класавых супярэчнасцяў, якія ўласцівыя капіталізму, дзе адзін чалавек эксплуатуе другога. Вы заўважалі, што ў краінах ЕС за апошнія 80 год не было аніводнай рэвалюцыі ці грамадзянскай вайны? Вось гэта яно і ёсць. Наадварот, аўтакраты, якія захапалі сабе ўсю ўладу і адзіным метадам кіравання абіраюць рэпрэсіі супраць нязгодных, часта сканчаюць як Мілошавіч, Кадафі альбо Асад. Іхнія рэжымы рушацца пад акампанемент крывавых грамадзянскіх войнаў. Такім чынам, жывучы ў дэмакратычнай краіне, нашмат менш верагоднасць на працягу свайго жыцця застаць грамадзянскую вайну, рэвалюцыю ці пераварот. Пяты пункт. Меншая рызыка ідыёцкіх рашэнняў. Здаровая дэмакратыя – гэта заўсёды адказнасць. Адказнасць азначае, што рашэнні прымаюцца узважана, што кіраўнікі слухаюць экспертаў, бо кожны разумее, што сістэматычныя правалы ў працы і няслушныя рашэнні для яго будуць азначаць страту пасады. Паўнамоцтвы не сканцэнтраваныя ў адных руках, а размеркаваныя між шэрагам людзей. Так адбываецца ў нармальнай дэмакратыі. Таму нават пры прыняцці няслушнага рашэння ягоная шкода будзе абмежаваная. Бо ніхто не мае дастаткова ўлады, каб аднім дурацкім рашэннем значна нашкодзіць грамадству. Наадварот, аўтакратыя – гэта заўсёды самадурства і катастрафічныя рашэнні, за якія ніхто не адказвае, бо аўтакрат ведае, што ягоная ўлада мала залежыць ад настрояў народа. У яго ёсць узброеныя людзі, якія гатовы хуценька ўгаманіць усіх незадаволеных. Ён нічым не рызыкуе, памыляючыся. Добры прыклад – рашэнні Александра Лукашенка аб інтэграцыі з Расіяй, якія прывялі да саўдзелу Беларусі ў вайне супраць Украіны і татальнай ізаляцыі ад цывілізаванага свету. Глядзіце, у выніку міжнароднай палітыкі, якую праводзіў гэты кіраўнік, Беларусь з 5 сваіх суседзяў пасварылася з 4. Ну гэта трэба ўмець. Спыніць Лукашэнку падчас прыняцця гэтых рашэнняў ніхто не мог, бо ён адзінаасобны дыктатар, а расплочвацца за статус краіны-агрэсара прыходзіцца 9 мільёнам беларусам. Аднак, што па праўдзе, не бывае палітычнага ладу без мінусаў. У дэмакратыі я іх налічыў 3. Першы – нефункцыянальнасць у некаторых грамадствах.
Для дэмакратычнага ладу патрэбны грамадскі кансенсус і такі-сякі ўзровень даверу між членамі грамадства, а таксама здольнасць кіравацца розумам пры прыняцці рашэнняў. Тут узгадаем Вальтэра. Ёсць шмат супольнасцяў і нацый, у якіх у неабходнай крытычнай масы людзей гэтых якасцяў няма. Да прыкладу, дзяржавы, дзе захаваўся племянны лад. Таму дэмакратыя не універсальны палітычны рэжым. Ён прыжываецца не паўсюль, гэта таксама трэба прызнаць. 2. Уразлівасць перад знешнім ціскам. І тут сіла дэмакратыі, плюралізм і свабода слова пераўтвараецца ў ейную слабасць. Аўтакратычныя краіны, якія ваююць супраць дэмакратыі, так званы цемрашальскі інтэрнацыянал РФ, Кітай, КНДР, Беларусь, Іран, карыстаюцца свабодай слова, каб сеяць у дэмакратычных грамадствах недавер і нянавісць. Паглядзіце заходнія соцсеткі, і вы часта пабачыце там відэа і пасты аб тым, якія злыя мігранты, які кепскі еўразвяз, які высмоктвае з нашай дзяржавы грошы, альбо скаргі на тое, што наша краіна зашмат траціць на абарону і што не трэба падтрымліваць Украіну, а лепей пусціць гэтыя грошы на ўласную адукацыю і ахову здароўя. Шматлікія даследаванні даказалі, што за мноствам з гэтых відэа стаяць расійскія сеткі ботаў, якія кіруюцца ГРУ, галоўным разведвательным управленнем узброеных сіл РФ. Прытым яны падаграюць адной рукой мігрантаў, каб бунтавалі супраць мясцовых парадкаў, а другой антыэмігранцкія настроі, каб ультраправыя і папулісцкія партыі бэсцілі мігрантаў і патрабавалі іх хутчэй выгнаць. Адной рукой падтрымліваюць ультралевых, другой рукой ультраправых. Мэта – раскалоць грамадства, палярызаваць яго і пазбавіць дэмакратычныя інстытуты іхняй галоўнай базы – даверу. Такую самую тактыку выкарыстоўваў яшчэ Савецкі Саюз у інфармацыйнай вайне супраць ЗША. СССР было жыццёва патрэбна, каб ЗША прайграў ва В'етнаме. І Савецкі Саюз уліваў мільёны долараў у так званыя пацыфісцкія рухі ў ЗША, якія патрабавалі хутчэйшага вываду войскаў і спынення вайны. І зрэшты, у тым раўндзе СССР перамог. Амерыканцы вывелі войскі, і зараз на ўсёй тэрыторыі Рэспублікі В'етнам аўтарытарны камуністычны ўрад. Без выбараў, без свабоды слова, з сотнямі праваабаронцаў і блогераў у турмах. Такім чынам, ворагам свабоды бывае лёгка скарыстацца свабодай для разбурэння гэтай свабоды. Вось такая дыялектыка. І трэці мінус – затратнасць. Затратнасць па маральным і псіхалагічным рэсурсе. Паясню. Дэмакратыя – гэта той лад, які нельга, як пісьмовы стол, паставіць і забыць. Гэта, наадварот, той зямны шар, які нам, як таму Атланту, трэба трымаць на сваіх плячах заўсёды. І не будзе такога моманту, калі яго можна будзе скінуць і сказаць, што гэта не нашая справа. Аўтарытарызм звычайна не вымагае удзелу людзей у палітыцы, хіба ў рытуальных мерапрыемствах, як у тым жа Савецкім Саюзе. Пры дыктатуры ты можаш жыць сваім прыватным жыццём і, калі пашчасціць, нават ніколі не сутыкнуцца з рэпрэсіямі, асабліва калі ты маўчун, канфарміст і не вельмі абцяжараны сумленнем. Дэмакратыя, наадварот, вымагае актыўнасці, удзелу, цікаўнасці ў грамадскіх справах. Як толькі большасць людзей перастае цікавіцца палітыкай увогуле, краіна ўваходзіць у чырвоную зону небяспекі. Дэмакратыя можа перарадзіцца ў дыктатуру. Вельмі многія дыктатуры прыходзілі да ўлады на глебе расчаравання грамадзян у традыцыйнай палітыцы і недаверу да дэмакратычна абраных урадаў. Зрэшты, штось падобнае адбылося ў Расіі пасля прыходу да ўлады Пуціна. Вырасці з дыктатуры да дэмакратыі вельмі цяжка, а скаціцца назад досыць лёгка. Такім чынам, падсумоўваючы, я б сказаў так. Дэмакратыя – гэта палітычны лад для дарослых. Гэта як каштоўны і небяспечны інструмент. Яго можна даваць у рукі толькі тым, хто дастаткова саспеў і ўмее ім карыстацца. Іронія ў тым, што ўзровень развіцця ў грамадстве размеркаваны між грамадзянамі нераўнамерна. Частка грамадзян, як гэта нярэдка бывае, ужо саспелі для таго, каб самім абіраць сабе ўладу і кантраляваць яе праз дэмакратычныя інстытуты. Частка гатовая хоць на караля, хоць на фюрэра, каб ім плацілі толькі нармальны заробак. Частка людзей думае розумам, а частка вядзецца на смажаныя лозунгі папулістаў. І тыя жывуць у адным грамадстве. Пытанне складаецца толькі ў тым, хто ў дадзены момант
вядзе рэй у палітычным развіцці гэтага грамадства. Калі дэмакратычныя інстытуты усталёўваюцца ў краіне, дзе няма крытычнай масы свядомых людзей, гэта прыводзіць да дыктатуры ў 10 выпадках з 10. Добрым прыкладам тут з'яўляецца Беларусь. У нас была на момант развала СССР цудоўная канстытуцыя, някепскія законы і нямалая частка дэмакратычных прагрэсіўных людзей у парламенце. Аднак не было дастатковага ўзроўню палітычнай свядомасці ў пераважнай большасці выбаршчыкаў. І ў 1994 годзе яны абралі чалавека, які хутка разбурыў усе дэмакратычныя інстытуты, груба парушыў канстытуцыю і усталяваў рэжым адзінаасобнай улады. Не было сфармаваных дэмакратычных інстытутаў, каб яму ў гэтым перашкодзіць. Ды ўзяць сённяшнюю Расію. Там няма дэмакратычных выбараў. Але давайте уявім, што сёння грамадзянам РФ дадуць абраць любога іншага прэзідэнта, любы іншы палітычны лад. Як думаеце, каго яны абяруць, пры якім палітычным ладзе захочуць жыць? Можаце не сумнявацца, яны абяруць ізноў жорсткага ваяўнічага дыктатара, які паабяцае жалезнай рукой расправіцца з украінцамі, мігрантамі, геямі, каго там яшчэ расійцы ненавідзяць. Дэмакратыя – палітычны лад для дарослых, таму усім, хто хоча жыць у ёй, трэба сталець. А пасталеўшы, дапамагчы ў гэтым астатнім, бо, як я казаў вышэй, мы ўсе жывем у адным грамадстве і не можам схавацца адзін ад аднаго. Найлепшым фундаментам для дэмакратыі я лічу адукацыю і асабістую працу кожнага чалавека над сабой, умацоўваць давер між асобамі і сацыяльнымі групамі, мысліць розумам, а не лозунгамі, быць адказным перад бліжнім. І асабліва тады, калі гэтыя бліжнія надзялілі цябе будь-якімі паўнамоцтвамі. Вось складнікі нашай будучай беларускай рэспубліка. І няхай гэтая агульная справа у нас атрымаецца. Не забудзьцеся паставіць лайк гэтаму падкасту і падзяліцца ім з сябрамі. З вами быў Мікола Дзедок. Усім добра і крытычнага мыслення. Радыё Радекс. Падкасты Міколы Дзедка. Размовы з людзьмі, якія змяняюць Беларусь. Смелая палітычная аналітыка, вызваленчая адукацыя і радыкальныя высновы. Радыё Радекс. Твой пропуск у тэрыторыю свабоды. Паслухай сам, парай сябрам.